Развіццё малога і сярэдняга бізнесу прыярытэт для эканомікі Беларусі. Аб гэтым заявіў старшыня камітэта дзяржкантролю Леонид Анфімаў падчас рабочай паездкі ва Ўшашы. Ён наведаў адно з прыватных прадпрыемстваў райцэнтра, азнаёміўся з вытворчасцю і даведаўся, як меры дзяржаўнай падтрымкі рэалізуюцца на практыцы. Віктор Праліш з падрабязнасцямі. Гэта невялікае прадпрыемства па вытворчасці гафрыраванай паперы і картоннай тары вынік рэалізацыі інвестпраекта, падтрымку якому аказаў дэкрэт нумар 6 аб стымуляванні прадпрымальніцкай дзейнасці на тэрыторыі малых гарадоў і сельскай мясцовасці. У 2009-м былыя будынкі прадзільнага цэха райбыткамбіната перадалі мінскім прадпрымальнікам. Яны закупілі сучаснае абсталяванне за мяжой і ў сакавіку 2010-го выпусцілі першую партыю прадукцыі. Сёння на прадпрыемстве працуе каля 30 чалавек. Аб'ём вытворчасці толькі за першы квартал 2017-го склаў каля паўмільёна беларускіх рублёў. Вот я стою на линии, снимаю трубки, смотрю качество, она должна быть идеальная, не шершавая, не битая, красивая. Працуюць тут толькі пад заказ. Спажыўцамі прадукцыі з'яўляюцца і прамысловыя гіганты, полацкім валакно, нафтан, гродна-азот і невялікія прадпрыемствы. Частка прадукцыі пастаўляецца на экспорт. Вытворчасць запатрабаваная, таму збіраюцца і павялічваць магутнасць. Мы работаем на Россию, планируем также с Прибалтикой работать. Таких производств, как наше, мало. По-моему, 2 производства таких. Но такая линия, как в данный момент у нас работает на Гродно-Азот, она у нас единственная. Поэтому мы планируем увеличить объемы, планируем расширяться. Также планируем открыть новые места рабочие. Старшыня камітэта дзяржкантролю Леонид Анфімаў азнаёміўся з прадукцыяй прадпрыемства, пагутарыў з рабочымі і даў сваю адзнаку развіццю прыватнага бізнесу. Чем больше таких производств будет, и причем созданных не только в рамках 6-го декрета президента, а инициативно, по инициативе предпринимателей для развития деловой инициативы, деловой жизни в таких городах, тем лучше будет жить население в этих городах, и тем будет лучше развиваться экономика. Оно работает не только на нашу страну, но и работает на экспорт, и причем, что очень важно, работает в рамках импортозамещения. Мы же эту продукцию, которую он выпускает сегодня, практически всю закупали в сопредельных странах. Да рэчы, па ацэнцы Ушацкай райвыканкама, эканомія валютных сродкаў, дзякуючы імпартазамяшчэнню, за 2016 год склала больш за 800 тысяч долараў США. За першы квартал 2017-го гэта лічба наблізілася да чвэрці мільёна долараў, а гэта ў 1,5 раза больш, чым за аналагічны перыяд мінулага года. Для тых, хто хоча працаваць, у рэгіёне забяспечваюць усе умовы. Віктор Праліч, Александр Прыстаўка, навіны Ушачы.